гады спрабавалі такі данесці пасыл, што шлях можа быць іншым. Ну і ў сэнсе мы хацелі паказаць, што і чарнобыльскі шлях у тым ліку і шлях, па якім пойдзе краіна, можа быць іншым. Але ў гэтым годзе я вельмі скептычна стаўлюся да магчымай колькасці удзельнікаў, якія далучацца да чарнобыльскага шляху. Я не думаю, што ён будзе нашмат больш многалюдным, чым у мінулым годзе, а там было вельмі мала людзей. Кожны год іх становіцца, на жаль, усё меней. І тыя, хто выходзяць, гэта такое, мне падаецца, гэта такі выхад ад безнадзейнасці, таму што не выйсці на гэтую акцыю, гэтую гадавіну, і гэта значыцца парушыць традыцыю і ўвогуле згубіць гэтую акцыю. Але выхад на яе ў такім прапанаваным традыцыйным, такім, што стаў традыцыйным фармаце, ён таксама вельмі, скажем, ставіць у вельмі такое дзіўнае становішча, калі ты павінны прайсці па гэтым зараней абазначаным гэтым шляху, зайсці за гэтую рамку, і калі ўсе ведаюць наперад, што будзе. Мы спрабавалі ў мінулыя некалькі гадоў рабіць такі зялёны блок унутры шляха і даносіць тыя пасылы, якія нам падаюцца вельмі важнымі. У тым ліку мы спрабавалі павернуць, больш актуалізаваць чарнобыльскую тэматыку і больш звярнуць увагі на праблему будаўніцтва атамнай станцыі ў Астраўцы, чаго, на жаль, на нашу думку, не хапае зараз у павестцы шляха. Ён занадта падобны на астатнія пратэсныя акцыі ў гэтым сэнсе. Уласна кажучы, у нас такія тры тэмы. Гэта Чарнобыль, Астравец і неабходнасць пераходу на ўзнаўляльную энергетыку як альтэрнатыва Астраўцу. Мы спрабавалі рабіць унутры шляха такія інтэрактыўныя блокі, каб данесці праз іх сваю думку да журналістаў, да шырокай грамадскасці. Я лічу, што там вось гэтая частка была паспяхова. Гэта былі такія дзеянні ад безнадзейнасці, таму што мы разлічвалі на тую колькасць людзей, на якую мы маглі разлічваць, і большую колькасць мы, на жаль, працягнуць не маглі. Тых, хто гатоў быў выйсці і штосьці зрабіць. Толькі рабілі на тым чалавечым матэрыяле, які ёсць. Мне падаецца, што захаванне самого па сабе шляха як, скажем, шэсця, яно, напэўна, важнае. З іншага боку, тая форма, якую яна ўжо дэградавала, яна выклікае жаданне штосьці змяніць зусім у фармаце. Мы некалькі гадоў абмяркоўвалі, ці ўдзельнічаць увогуле ў шляху, ці рабіць штосьці зусім асобнае, калі ўжо так. Але мы менавіта прымалі рашэнне ўдзельнічаць у шляху, прадстаўнікі экалагічных арганізацый, менавіта таму, што мы лічым, што вельмі важна яго захаваць. У тым ліку, як адну з нешматлікіх публічных акцый, такіх традыцыйных. Калі б мы ведалі, што зрабіць і што перафарматаваць, я думаю, што мы б ужо зрабілі. На жаль, зараз вельмі вялікі дэфіцыт менавіта ў разуменні, як у цякучых умовах можна з гэтай пасткі выйсці. Гэта было мэтаскіраваны ўплыў на грамадскую свядомасць праз медыа, праз дзяржаўныя медыа, у тым ліку праз адукацыйную сістэму, і што гэты ўплыў пачаўся, гэтая кампанія, мы так яе умоўна называем «Забыць Чарнобыль», ён пачаўся якраз сінхронна з тым момантам, калі было прынятае рашэнне пра будаўніцтва атамнай станцыі. Увогуле у нас такое спецыфічная медыйная прастора і спецыфічныя такія спосабы фармавання грамадскай свядомасці, то гэта вельмі моцна паўплывала, таму што ўзроўні адносінаў негатыўнай да атамнай энергетыкі, да магчымасці будаўніцтва станцыі ў Беларусі до гэтага моманту, калі яна распачалася, і зараз яны вельмі розныя. З іншага боку, нават калі б большая частка насельніцтва, большая частка грамадзянаў была б супраць, я зусім не ўпэўненая, што Астравец не быў бы падаваны. Гэта ўжо павязана ўвогуле з нашай палітычнай сітуацыяй, са спосабамі ўплыва. Але ва ўсялякім выпадку, магчыма, тады больш людзей выходзіла б проста, каб паказаць пазіцыю. З гэтым у нас таксама праблемы. Нам трэба даць адказ, што замест, і ісці праектыўна, а не казаць, што мы супраць АЭС, а казаць, што мы за іншы шлях развіцця, за ўзнаўляльную энергетыку, а АЭС гэтаму не вельмі спрыяе. Па гэтым шляху трэба ісці, і, ў прынцыпе, гэтаму спрыяе і знешні асяродак. Мы можам быць у шэрагу тых краін, якія ідуць па гэтым шляху, і чым хутчэй, тым лепей. І я думаю, што тут трэба казаць, больш фокусавацца не на экалагічным складніку, а на эканамічным, на складніку пытання, як гэта ўвогуле будзе спрыяць на эканоміку, на энергетыку, на стан краіны. Атамная энергетыка – гэта такая сфера, якая аджыла ўжо сваё,
ўсё і што яна дажывае толькі вось гэтая атамная індустрыя, яна спрабуе выжаць рэшткі ресурсаў, і гэта адбываецца ў тых краінах, якія дазваляюць гэта рабіць. У прынцыпе, будаванне і завязка эканомікі на атамнай энергетыцы гэта такі шлях у мінулае замест таго, каб ісці ў будучыню.